Моя мова беларуская, таму што я беларуска. Таму што яна вельмі глыбока ўва мне адгукаецца. І я лічу, што мова гэта такі пароль, які дазваляе ўвайсці ў будучыню і зразумець мінулае. Я думаю, што беларуская мова гэта добры дапаможнік зразумець, хто я ёсць, што мне рабіць і як мне будзе лепей. Моя родная мова беларуская, таму што я належу гэтай краіне, якую я лічу, якую я збудавала, уявіла сваёй фантазіі калісьці в 15 гадоў, а пасля пачала знаходзіць ёй яшчэ і трывалую зямлю з кніг, з нейкіх сведчанняў, з гісторыі, яна сапраўдная. І я хачу належаць да гэтай краіны. Тут я сябе адчуваю роднай, гэта яна моя родная. Моя мова беларуская, таму што мы беларусы. Наша дзяржава Беларусь, і мы вялікі культурны народ. Моя мова беларуская, таму што я беларус. Я беларускі рэжысёр і сцэнарыст, я грамадзянін Беларусі, і для мяне гэта не толькі спадчына, гэта найважлівейшая рэч. Моя мова белорусская, потому что я родилась в Беларуси, выросла в Беларуси. 2 года назад представляла Беларусь на конкурсе «Мисс Мира плюс Сайз». На конкурсе всех девушек называют по имени страны, поэтому я привыкла, что ко мне обращались: «Беларусь, где ты, иди сюда». Я бы очень хотела говорить на белорусском и надеюсь, в ближайшее время его выучу, чтобы говорить с вами на нем красиво и без проблем. Я думаю, что важно указать переписи населения белорусский родным языком, потому что мы должны отразиться в статистике как белорусы, чтобы видели, что мы отличаемся, что мы не западная часть Российской Федерации. Моя мова белорусская, и я выбираю белорусский язык, потому что мне нравится то, что каждая нация имеет свою индивидуальность. Я бы не хотел, чтобы все стало российским, например, или польским, или литовским. Я бы хотел, чтобы белорусская мова существовала как какой-то предмет культуры, как какой-то предмет и пример нации, которая все-таки существует уже много лет, которая развивается, и, я надеюсь, которая еще покажет свою индивидуальность этому миру, как предмет этнического отношения к данному географическому пространству. Ну вот так все тут сложилось. И это можно дополнительно обозначить языком. Why not? Короче, за-белорусски. Моя родная и моя хатняя мова беларуская. Тых, каму ў гэтай дзяржаве беларуская мова не чужая, нямала. І яны маюць права на адукацыю, на моўную прастору, бо плоцяць падаткі. Мусім засведчыць, што нас сапраўды нямала. Родная мова для нас спрадвеку гэта мова роду, мова народу. Але арганізатары перапісу чамусьці вырашылі зламаць гэтую беларускую традыцыю і палічылі роднай мовай толькі тую, якую чалавек упершыню пачуў пасля свайго нараджэння. Але ў нас, зусім не з нашай віны, адбыўся моўны разрыў паміж пакаленнямі, і мноства бацькоў, шкадуючы сваіх дзяцей, спрабавалі гаварыць з імі як умелі, толькі не па-беларуску, каб даць ім лепшы жыццёвы старт. Але потым гэтыя дзеці самі вярталіся да беларускай мовы, ці праз бацькоў-дзядоў, ці праз культуру. Ці маюць яны права лічыць роднай беларускую мову? Натуральна, маюць. Не паддаваймася на маніпуляцыі.